У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. З вами Ольга Старасціна. Запрашае на навіны па-беларуску і без цэнзуры. Конституция, на мой погляд, ствараецца, каб зрабіць у сярэднятэрміновай перспектыве перадачу ўлады сыну Лукашэнку. Выбіраць не давядзецца. Беларусам на рэферэндуме прапануюць толькі адзін праект Конституцыі. Могут отключить доступ у Беларуси до социальных сеток и до YouTube. Віртуальныя санкцыі адбіваюцца на рэальным жыцці. Вельмі значны момант, што мы папалі ў капліцу, змаглі паставіць знічы каля нашых паўстанцаў. Беларусы адзначаюць дзяды. У Беларусі паасобку, у замежжа талакою. Рэферэндум будзе, пацвердзіла Лідзія Ярмошына, але ў беларусаў не будзе выбару. Паводле старшыні Цэнтр выбаркаму на галасаванне вынесуць праект Канстытуцыі, зацверджаны Лукашэнкам, і ніякага альтэрнатыўнага. Нават калі беларусы прагаласуюць супраць яго, то застанецца цяперашняя Канстытуцыя, пераробленая ў свой час пад Лукашэнку. Які адказ на ўсё гэта рыхтуе апазіцыя, высвятляў Вітаў Ціўчык. Лідзія Ярмошына прыадкрыла завесу таямніцы. Паводле старшыні Цэнтральнай выбарчай камісіі на лютаўскім рэферэндуме будзе толькі адно пытанне. Ці ўхваляеце вы ўнясенне зменаў у Канстытуцыю? Ярмошына ўдакладніла, што будуць два варыянты адказаў. Так і не. Про якія змены гаворка грамадству не паведамляюць. Частью принятия решения является его всестороннее обсуждение. И я думаю, что очень важно было бы то, чтобы эти проекты изменений в Конституцию был опубликован намного заранее, и чтобы помимо этого люди вообще могли участвовать в обсуждении этих изменений еще до того, как они могут быть вынесены на референдум. Канстытуцыя – гэта асноўны закон, які сярод іншага забяспечвае права на свабоду сходаў, права на забастоўку і свабоду слова, на тое, што грамадзяне могуць змяняць уладу праз выбары. Никогда Лукашенко не руководствовался нормами действующей Конституции. Он в этом плане большой правовой нигилист, воспитанный еще советскими временами. А таму у нас, як вядома, иногда не до законов. Пытанне ж, навошта ўвогуле змяняць Канстытуцыю, калі дзейная і так не выконваецца? Сама гэтая Конституция, на мой погляд, ствараецца, каб зрабіць у сярэднятэрміновай перспектыве перадачу ўлады сыну Лукашэнку. Запланаваны канстытуцыйны рэферэндум не першы. Раней Лукашенко праводзіў плебісцыты ў 1995 годзе, перад гэтым пабіўшы дэпутатаў. Референдум – это определение главного. У 96-м разагнаўшы апошні дэмакратычны парламент і ў 2004-м, калі з Канстытуцыі выкінулі пункт пра абмежаванне колькасці прэзідэнцкіх тэрмінаў. Вынікаў усіх гэтых рэферэндумаў з прычыны фальсіфікацыяў не прызнала міжнародная супольнасць. Лютаўскі ж рэферэндум ініцыяваны не Лукашэнкам, а Масквою, мяркуе палітык Анатоль Лябедзька. Пуцін яшчэ ў верасні мінулага года ў Сочы дыктаваў Александру Лукашенко вераснёўскія тэзісы, а ён вельмі аслаблены, гэта была такая палітычная качка, якая кульгала на абедзве нагі, ён мушаны быў пагаджацца з усім. А для Пуціна тады было галоўнай задачай, каб людзі сышлі з вуліцы, каб гэта не перакінулася на расійскую федэрацыю. І гэта было замацавана як рашэнне. Рэферэндум – гэта час працы выбарчых камісіяў, каля 84 тысячаў чалавек, а таксама мабілізацыя ўсяго карнага апарату. Паводле ж Анатоля Лябедзькі, рэжым усведамляе рызыкі, і ўжо цяпер складана знайсці тых, хто хоча ісці ў выбарчыя камісіі. В качестве одной из возможных дат очередной попытки революции, дня X, как они считают, рассматривается период проведения конституционного референдума. Як зазначае Александр Добравольскі, дарадца Святланы Ціханаўскай, Лукашэнку ўвогуле не патрэбная змена Канстытуцыі. Запланаваная імітацыя не больш як спроба выйсці з палітычнага крызісу, але гэта ўсё роўна не развязвае яго карэннай прычыны – узурпацыі ўлады. Аднак чарговы падман можа стаць механізмам уздыму грамадзянаў. Бойкот не з'яўляецца вырашэннем, таму што ў гэтым выпадку проста фальсіфікацыя можа прайсці незаўважанай, а калі
Лукашенко был надто разумным, то ён бы и запросил назиральников у таким выпадку показать, что его прихильники пришли, а остальные не пришли. Паводле Александра Добровольскага, людзі скажуць Лукашэнку «не». Віталь Ціўчык, Белсат. Санкции дзеюць і ў віртуальным свеце. Кампанія Google заблокавала аккаунт і YouTube-канал Следчага камітэту Беларусі, ГУС сталічнага і рэгіянальных гарвыканкамаў, Белшыны, Беларуськалію ды іншых кампаніяў і арганізацыяў, што трапілі пад санкцыі Злучаных Штатаў. Падрабязней Юлія Цяльпук. Что вы совершали? Гэтае відэа следчага камітэту Беларусі запісанае напярэдадні. Сёння яно недасяжнае, як рэшта матэрыялаў. Кампанія Google заблакавала афіцыйны аккаунт СК і прывязаны да яго канал у YouTube. Аккаунт Google адключаны ў адпаведнасці з нашымі правіламі ў дачыненні да абмежавання экспарту і ўжывання санкцыяў і не можа быць адноўлены. Следчы камітэт фігуруе ў санкцыйных спісах праз удзел у рэпрэсіях супраць беларусаў, як і ГУС Менскага і рэгіянальных выканкамаў. Беларуськалі, Белшына і іншыя заблакаваныя. Губазік, Міністэрства ўнутраных справаў, Міністэрства абароны пакуль што маюць аккаунты ў соцсетках. Дзяржаўныя тэлеканалы на гэты момант па-за заходнімі абмежаваннямі. Калі браць папярэднія перыяды, калі на Беларусь накладаліся санкцыі, то телеканалы таксама траплялі пад санкцыі. Іншае пытанне, што тады ніхто не блакаваў іх аккаунты ў сацыяльных сетках. Ну вот зараз іншыя правілы гульні, ну і іншыя магчымасці, бо тады мела значэнне проста доступ у інтэрнэт, а зараз шмат якія платформы з'яўляюцца выхадам на шырокую аўдыторыю. Аўдыторыя таго ж YouTube параўнальная з аўдыторыяй тэлеканалаў, якія эфірна вяшчаюць у Беларусі. Белтэлерадыёкампанія актыўна прасоўвае свой інфармацыйны прадукт у YouTube. Сярод вяшчальнікаў Рыгор Азаронак, які акурат трапіў пад санкцыі. Мечтал, чтобы его постоянно били в туалете. Праваабаронца Павел Левінаў быў вымушаны спрабаваць праз суд даказаць, што выказванні прапагандыста уносяць разлад у грамадства і штурхаюць людзей на супрацьпраўныя дзеянні. Суд сказал, что в соответствии с законом о противодействии экстремизму гражданин не вправе обращаться в суд, так как не является субъектом подачи таких исковых заявлений. Наперададні праваабаронца звяртаўся з гэтым да суб'ектаў у Генпракуратуру, адкуль атрымаў лаканічнае. В изречениях Азаренка нет высказываний, которые бы даже тянули на правонарушение. Если даже это дело не удастся разрешить в нынешних условиях, в нынешней ситуации, когда иногда не до законов, да, то это все останется в архивах. И я думаю, что придет то время, когда Григорию Азаренку придется понести ответственность. Атака на базу. ОМОН Мингорисполкома. Цяпер жа у экстрэмісты трапляюць медыарэсурсы, якія топяць супраць дзейнага рэжыму. Міністэрства ўнутраных справаў прызнала экстрэмісцкімі фармаваннямі тэлеграм-каналы «Революционные действия», «Народная самооборона» і «Революційна Дія». Генпракуратура папрасіла прызнаць тэрарыстычнаю арганізацыю супраціў, а Міністэрства інфармацыі заблакавала сайты гомельскага выдання «Флагшток» і «Народныя навіны Віцебска». Апошнія пасля блакавання ў інтэрнэце вырашаюць, як існаваць далей. Для дзяржмедыа ўжо інтэрнэт не галоўнае. Лукашенко фінансуе перадусім распаўсюд традыцыйным спосабам, перыядычны друк і тэлебачанне. Таму, калі гаворка будзе ісці пра чыноўнічне такое проста выкананне загадаў, то могуць адключыцца і забыць, могуць адключыць доступ у Беларусі да сацыяльных сетак і да Ютуба, бо у прынцыпе, такія прыклады ёсць у некаторых аўтарытарных краінах. Медыаэксперт, аднак, заўважыў, што такое рашэнне выклікала б сацыяльнае абурэнне нават у апалітычных асобаў і прыхільнікаў дзейнага рэжыму. Юлія Цяльпук, Белсат. Гвалт на беларуска-польскай мяжы. Відэа атакі з боку мігрантаў публікавала польская памежная служба. Беларускі памежны камітэт абвінаваціў палякаў у смерці замежніка. Ярослаў Сцешак разбіраўся ў сітуацыі. Польскія памежнікі толькі за кастрычнік зафіксавалі больш за 17 тысяч спробаў нелегальна трапіць у еўразвяз праз Беларусь, у тым ліку з тэхнічнаю дапамогаю беларускіх памежнікаў. Спробы фізічнага прарыву памежнай агароджы працягваюцца. У гэтыя выходныя мігранты і людзі ў цывільным атакавалі польскіх памежнікаў камянямі ды палкамі.
Апошнім часам усё часцей назіраюцца агрэсіўныя паводзіны з боку замежнікаў, якія не заўжды хочуць перайсці, але кідаюць розныя прадметы ў польскіх памежнікаў-вайскоўцаў. Такая сітуацыя была і ў гэтыя выходныя. Пацярпеў толькі службовы аўтамабіль, хаця тыдзень таму у падобных абставінах камянямі былі параненыя 2 польскія вайскоўцы. Мяжу з Беларусю цяпер ахоўваюць больш за 9 тысяч жаўнераў і афіцэраў войска польскага. Да таго, паліцыя, войскі тэрытарыяльнай абароны і ўласна памежнікі. Адказнасць за ўсе правакацыі польскі ўрад ускладвае выключна на Александра Лукашэнку ды ягоных набліжаных, якія зарабляюць мільёны долараў на арганізацыі масавай нелегальнай міграцыі. Трэба ўсведамляць, што ўсё гэта падрыхтавана спецслужбамі 2 аўтарытарных рэжымаў беларускага і расейскага. Гэта спецаперацыя супраць нацыянальнай бяспекі. Беларускія сілавікі абвінавачваюць палякаў у смерцях мігрантаў. Дзяржаўны памежны камітэт заявіў, што польскія памежнікі нібыта жорстка збілі мігрантаў, а аднаго грамадзяніна Іраку ажно да смерці, ды нібыта прымусілі нелегалаў перанесці цела на беларускую тэрыторыю. Беларускі кірунак цалкам замясціў турэцкі маршрут нелегальнай міграцыі ў Еўразвяз. Як высветлілі журналісты з нямецкай хвалі, большасць мігрантаў кіруюцца ў Беларусь з іракскага Курдыстану праз аб'яднаныя арабскія эміраты, Ліван, Турцыю і Украіну, ды плацяць арганізатарам маршрутаў ад 12 да 15 тысяч еўраў. Арганізатары – турыстычныя фірмы, звязаныя з беларускай дзяржавай або высокімі чыноўнікамі. Візы выдаюць у беларускай амбасадзе ў Анкары, а праз Менск мігранты кіруюцца ў Латвію, Літву і Польшчу, каб прабрацца ў Нямецчыну. Беларускія вайскоўцы паказалі мне на мяжу з Літвой. Яны ішлі са мною 5-6 метраў, а потым сказалі ісці туды і сустрэцца з іншымі людзьмі. Жах, мы як арыштанты ў турме. Я проста разгублены. Тых, хто нелегальна прабраўся, памежнікі або выштурхоўваюць назад на беларускую тэрыторыю, або размяшчаюць у лагеры, каб разглядзець заяву аб палітычным прытулку. Мы змянілі нашае заканадаўства, каб памежнікі маглі выкарыстоўваць гэтую тэхніку для абароны мяжы. Было некалькі крытычных заўваг у Еўропе, але самае галоўнае, што мы абараняем сваю мяжу. Як паведамляе польская паліцыя, падчас арганізаваных фізічных прарываў мяжы у раёне канфлікту не дзейнічае мабільная і радыёсувязь. Яны падазраюць, што беларускія сілавікі выкарыстоўваюць сродкі РЭБ – радыёэлектроннай барацьбы. Ярослаў Сцешык, Белсат. Працягваецца ціск на адвакацкую супольнасць. Адвакат Александр Бірылаў, які абараняе журналіста і палітычнага вязня Анджая Пачобута, атрымаў папярэджанне ад Міністэрства юстыцыі. У ім адзначаюць, што кваліфікацыя юрыста не цалкам адпавядае патрабаванням заканадаўства. Ліцэнзіі градзенскага адваката пакуль не пазбавілі, аднак далі паўгода на выкананне прыкладзеных рэкамендацыяў, пасля чаго правядуць новую атэстацыю. А вось адвакатам Ірыне Веранковай, якая абараняла Эдуарда Бабарыку ды Ігору Петрашевічу, пашанцавала меней. Міністэрства юстыцыі пазбавіла іх ліцэнзіі праз нібыта недастатковую кваліфікацыю. З мінулага года без працы засталіся прыблізна 20 дасведчаных адвакатаў. Некаторыя з'ехалі з Беларусі. А куды менавіта з'язджаюць беларусы? 63,5 тысячы грамадзянаў Беларусі летась атрымалі першы від на жыхарства ў краінах Еўразвязу. Як паведамляе Еўрастат, найбольш дазволаў на пражыванне нашыя суграмадзяне атрымалі ў Польшчы – 50 тысячаў. Іншыя папулярныя краіны ў беларусаў – Літва, Чэхія, Нямецчына, Латвія, Іспанія. Варта разумець, што колькасць выдадзеных візаў на жыхарства дае толькі агульнае ўяўленне пра маштаб міграцыі нашых суайчыннікаў. Бо не ўсе, хто выехаў, маюць падставы падаваць дакументы на атрыманне віду на жыхарства. Беларусы адзначаюць сёння дзяды – дзень памяці продкаў. У Вільні нашыя суайчыннікі зладзілі талаку на могілках Росы, дзе спачываюць славутыя беларусы. Сюжэт з Дмітра Казакевіча. Знічай памяці запалілі на дзяды нашы суайчыннікі на віленскіх могілках Росы. Не толькі ўшанавалі славутых беларусаў, якія знайшлі тут вечны спачын, але зладзілі цікавую гістарычную экскурсію. Што адчувалі пры гэтым? Пра што думалі? Не ожидали, что будет тут экскурсия, и где побачим еще много-много наших белорусских суайчинников, наших героев. И вельми цікавые были рассказы про них. В общем, под великим уражением. Вельми значный момент, что мы попали ў каплицу, смогли поставить знічы каля наших
паўстанцаў, каля апошняга прыстанку Кастуся Каліноўскага. На росах адчуваецца шчыльная повязь мінуўшчыны з днём сённяшнім. З аднаго боку мы сёння шануем памяць нашых продкаў. Хтосьці з іх таксама гвалтоўна загінуў, кагосьці забілі. Ось, і тыя падзеі, якія адбываюцца зараз у Беларусі, прымушаюць нас памятаць не толькі тых продкаў нашых, якія загінулі ў былыя часы, але таксама і тых людзей, якія зараз загінаюць у Беларусі ў цяперашні дзень. Цяпер дзяды ў Беларусі народнае свята. Але ў першай палове 90-х гэты дзень адзначалі на дзяржаўным узроўні. 2 лістапада быў выходным, пакуль Лукашенка яго не адмяніў. Зміцер Казакевіч, Белсат. Смелая, праўдзівая, сапраўдны прафесіянал. Сёння журналістка Белсату Кацярына Андрэева адзначае дзень народзінаў. За кратамі. Кацю з 28 годзямі чуюць блізкія людзі, сябры, палітыкі, дзеячы культуры. Тэлеканал Белсат далучаецца са шчырымі пажаданнямі найхутчэйшага вызвалення. Каця, з днём народзінаў. Вітаем гледачоў Белсату. Мы знаходзімся на праспекце Пераможца ў Менску. Мы знаходзімся на плошчы Незалежнасці. Гэта партызанскі марш на партызанскім праспекце ў Менску. Гэта галоўная плошча Салігорск. Проста цяпер мы знаходзімся каля стэлу ў Менску, дзе адбываецца марш гонару. Катюша, за гэты год ты даказала ўсім, што няма на свеце нічога, чтоб ты не могла пераадолець і чаго б не могла дасягнуць. Нам цябе вельмі не хапае. Беларуская журналістыка кардынальна змянілася за апошні год. Кацярына вельмі такі няўрымслівы журналіст, вельмі дапытлівы. І яна знаходзіла магчымасць знайсці інфармацыю ў самых такіх складаных умовах. Кацярына рабіла сваю прафесійную працу. І я памятаю, што фактычна у многіх тады былі слёзы на вачах. Свята ёсць, безумоўна. Для нас свята яе нараджэння. Для блізкіх. Але святкаваць упершыню так цяжка. Знаешь, Катюш, если бы ты была с нами, то уже начиная с полуночи ты получила бы свой первый букет от Игоря, от родственников. И весь день принимал бы поздравления от близких, любимых и знакомых людей. Ты дэманструеш сапраўдную веліч чалавечага духа. Калі б такіх людзей, як ты, не існавала, то звацца чалавекам ужо даўно было б сорамна. Ты вельмі каштоўная для нас, і мы цябе чакаем на волі. Я сёння хацеў бы сказаць самыя добрыя, шчырыя словы віншавання ў Кацярыны за тое, што яна ёсць, за тое, што яна рабіла. Я перакананы, будзе рабіць сваю працу прафесійна і аддана. Жадаем ей хутчэйшага, конечно, вызвалення. І жадаем ёй вызвалення, як і вызвалення нашай радзімы. Шчыра віншую цябе з днём народзінаў. Зычу табе эмоцый і вытрымаласці, і каб новы досвед, які ты атрымала ў турме, пайшоў табе на карысць. Ну і перш за ўсё, будь здаровая. Я хочу пожелать тебе сегодня здоровья, крепости духа и веры, потому что мы точно сможем скоро тебя обнять. С днем рождения, Катюш. Спасибо тебе большое за твою стойкость. Я тебе хочу сказать, что мы тебя очень сильно ждем и любим. Я б хотел, каб неяк адбылося дзіва. Каб гэты час увесь раптам прыляцеў да яе, як белая птушка, і расчыніў перад ёю дзверы. Я жадаю, каб як мага хутчэй прыйшоў той момант, калі мы кінемся ў абдымкі адзін аднаму, каб больше ўжо ніколі не расставацца. Я бясконца цябе кахаю, наткняюся і захапляюся табой. З днём народзінаў, Катюша. Ці падпішуць паслязаўтра Пуцін і Лукашенка саюзныя праграмы? Чаму напярэдадні падпісання разгарнуўся абмен інфармацыйнымі ўдарамі паміж Менскам і Масквою? Пра гэта размова адразу пасля аб'ектыву. Я ж развітваюся са спадарствам. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.